Кніга выхаду, раздзел 8. Тады сказаў Господ Маісею: «Ідзі да фараона і скажы яму: гэта кажа Господ, адпусці народ мой, каб ён учыніў мне ахвярапрынашэнне. А калі не захочаш адпусціць, тады я пакараю ўсю зямлю тваю жабамі. І запоўніцца рака жабамі, якія выйдуць і ўвойдуць у дом твой, і ў спальню тваю на ложак твой, і на коўдру тваю, і ў дамы паслугачоў тваіх, і ў народ твой, і ў печы твае, і ў пякарні твае, і да цябе, і да народа твайго, і да ўсіх паслугачоў тваіх увойдуць жабы». Сказаў Господ Маісею: «Скажы Аарону, працягні руку сваю з кіем сваім на рэкі, на ручаі і багны, і ўвядзі жаб у зямлю егіпецкую». І Аарон працягнуў руку сваю на воды Егіпта, і выпаўзлі жабы, і пакрылі зямлю егіпецкую. Але чараўнікі зрабілі падобнае сваімі заклінаннямі і прывялі жаб на зямлю егіпецкую. Паклікаў тады фараон Маісея і Аарона і сказаў: «Прасіце Господа, каб прыняў жаб ад мяне і ад народа майго. Тады адпушчу народ, каб учыніў ён ахвярапрынашэнне Господу». І сказаў Маісей фараону: «Прызнач мне, калі прасіць за сябе і за паслугачоў тваіх, і за народ твой, каб былі выгнаны жабы ад цябе і ад дому твайго, і каб засталіся яны толькі ў рацэ». Ён адказаў: «Заўтра». А Маісей сказаў: «Згодна са словам тваім зраблю, каб ведаў ты, што няма нікога, акрамя Господа Бога нашага. І адступяцца жабы ад цябе, і ад дому твайго, і ад паслугачоў тваіх, і ад народа твайго, і застануцца яны толькі ў рацэ». І выйшлі Маісей і Аарон ад фараона, і Маісей заклікаў да Господа аб абяцанні адносна жаб, як дамовіўся з фараонам. І Господ зрабіў па слове Маісея. І памерлі жабы ў дамах, і ў паселішчах, і ў палях, і сабралі іх у вялізныя кучы, і зямля засмярдзела. А фараон, заўважаючы, што настаў супакой, зрабіў цвёрдым сэрца сваё, і не паслухаў ён іх, як прадказваў Господ. І сказаў Господ Маісею: «Скажы Аарону: выцягні кій свой і удар у пыл зямлі, і хай будуць скініфы на ўсёй зямлі егіпецкай». І зрабілі так, і выцягнуў Аарон руку, трымаючы кій, і ударыў у пыл зямлі. І з'явіліся скініфы на людзях і на жывёле. Увесь пыл зямлі ператварыўся ў скініфаў па ўсёй зямлі егіпецкай. І падобнае рабілі чараўнікі сваімі заклінаннямі, каб выклікаць скініфаў, і не змаглі. І былі скініфы на людзях і на жывёле. І чараўнікі сказалі фараону: «Гэта палец Божы». Але сэрца фараона зацвярдзела, і не паслухаў ён іх, як прадказаў Господ. Зноў сказаў Господ Маісею: «Устань на золку і стань перад фараонам, бо выйдзе ён да вады, і скажы яму: гэта кажа Господ, адпусці народ мой, каб мне учыніў ён ахвярапрынашэнне. Бо калі не адпусціш яго, то я пашлю на цябе і на паслугачоў тваіх, і на народ твой, і на дамы твае увесь мужчыны род. І запоўніцца мухамі дамы егіпцян, і нават зямля, на якой яны жывуць. І аддзялю ў той дзень зямлю Гашэн, на якой знаходзіцца народ мой, каб там не было мух, бо так ты і даведаешся, што я Господ сярод зямлі. І я учыню рознае паміж маім народам і тваім народам. Заўтра будзе гэты знак». І Господ учыніў гэтак, і наляцела найвялікшае мноства мух у дамы фараона і паслугачаў яго, і на ўсю егіпецкую зямлю, і прападала зямля ад такога мноства мух. І паклікаў фараон Маісея і Аарона і сказаў ім: «Ідзіце
учыніце ахвярапрынашэнне Богу вашаму на зямлі. Але Маісей сказаў: немагчыма гэтаму здарыцца, бо мы прынясем у ахвяру Господу, Богу нашаму, агіднасці для егіпцян, бо калі мы прынясем у ахвяру тое, што шануюць егіпцяне, у прысутнасці іх, яны закідаюць нас камнямі. Мы пойдзем у пустыню на 3 дні дарогі і учынім ахвярапрынашэнне Господу, Богу нашаму, як ён загадаў нам. І фараон сказаў: адпушчу я вас, каб учынілі вы ахвярапрынашэнне Господу, Богу вашаму, у пустыню. Аднак далёка не адыходзьце, маліцеся за мяне. І сказаў Маісей: выйшаўшы ад цябе, буду маліць Господа, і заўтра адступяцца мухі ад фараона, і ад паслугачоў яго, і ад народа яго. Аднак не падманвай больш у тым, што не адпусціш народ учыніць ахвярапрынашэнне Господу. І выйшаўшы ад фараона, Маісей маліў Господа. Ён зрабіў згодна слову яго і прыняў мух ад фараона, і ад паслугачоў яго, і ад народа яго, і не засталося з іх аніводнай. Але зацвярдзела сэрца фараона, так што не адпусціў ён народ і ў гэты раз.